А у мяне добрая навіна. Нарэшце ў Японію можна прыляцець свабодна, без вакцын і тэстаў. Так што сардэчна запрашаем. Калі вам будзе патрэбны нейкі тур па Японіі, звяртайцеся, абяцаю беларусам скідку. Тым больш, што ў Беларусі на рабоце атрымаць доўгі адпачынак там на тыдзень, два ці нават 3, звычайна не праблема. А вось у Японіі з гэтым складана. Тэарэтычна, юрыдычна можна. Але практычна японцы самі баяцца прасіць адпачынак, бо і калегі будуць глядзець так коса, і потым кантракт кампанія можа не падпісаць новы. Але гэта не значыць, што японцы зусім не адпачываюць. Усіх вітаю, мяне звуць Ваня, і сёння размова пойдзе пра афіцыйныя дзяржаўныя святы ў Японіі. Афіцыйна Новы год святкуюць у Японіі толькі 1 студзеня. Але звычайна японцы адпачываюць ад 4 да 7 дзён. Усё залежыць ад кампаніі. Некаторыя яшчэ і пераносяць працоўныя дні, некаторыя адпрашваюцца і атрымоўваюцца доўгія канікулы. Вось, напрыклад, мы хацелі аднойчы паляцець у Беларусь на Новы год. У выніку не паляцелі, але Ёшыка атрымала 12 свабодных дзён. Дарэчы, я рабіў падрабязнае відэа пра Раство і Новы год у Японіі. Там крыху не хапае да 1000 праглядаў. Намёк вы зразумелі. У другі панядзелак студзеня адзначаецца дзень паўналецця. Гэта ўжо цікава, так? Адпачываюць усе, але святкуюць толькі тыя, каму з 2 красавіка мінулага года па 1 красавіка цяперашняга спаўняецца 20 гадоў. У гэты дзень маладыя японцы апранаюцца ў прыгожай кімано, арэнда якога на адзін дзень каштуе некалькі тысяч $, а новыя там больш 10 000. Ідуць у храмы раніцай, а ўжо пасля гэтага ідуць на нейкія фестывалі гарадскія, слухаюць афіцыйныя словы мясцовых улад і атрымліваюць нейкія падарункі. А ўвечары бары, рэстараны, бухаюць людзі. Дзень паўналецця ўсё ж такі. У 2022 годзе век паўналецця знізілі да 18 гадоў, але піць курыць можна пакуль яшчэ з 20. А вось век згоды у Японіі 13 гадоў. Піць курыць нельга, а сексам можна і з дзецьмі займацца. Краіна цвярозых педафілаў. Кажуць, што век згоды вось-вось павысіць да 16 гадоў. І, можа, калі вы глядзіце гэтае відэа, ўжо павысілі. «11 лютага дзень заснавання японскай дзяржавы. Патрыятычнае свята. Днём заснавання японскай дзяржавы лічыцца дзень узыходжання на пасад першага імператара Японіі. А гэта 7 стагоддзе да нашай эры. Пры тым, што некаторыя не ўпэўнены ў існаванні гэтага імператара. Але свята ёсць. Працягваем тэму імператараў. Японцы, як і беларусы, адпачываюць 23 лютага. Але тут не дзень савецкай арміі, а дзень народзінаў цяперашняга імператара. Дарэчы, я здзіўлены, чаму у нас такога свята няма. Можа, дату яшчэ не вызначылі. Карацей, для тых, хто не ведае, у Японіі эпохі ці перыяды праўлення імператара. У некаторых дакументах можна пісаць у заходнім стылі дату, напрыклад, 2023 год, а ў некаторых толькі японскі стыль. Вось цяпер 5-й год эпохі Рэйва. Так і пішуць. Рэйва 5. Мінулы імператар яшчэ жывы, але ён добраахвотна адрокся ад пасаду. І мы з Ёшыкай да апошняга моманту спадзяваліся, што яго дзень народзінаў застанецца выходным днём, бо у Ёшыкі імператара дні супадаюць. Але, на жаль, гэта ўжо звычайны дзень. Дык вось, 23 лютага
Простых японцев пускают на территорию императорского палаца у Токио. Император со своей семьей выходит на балкон с бронированным шклом помахать народу. А он, народ, у отказ махае японскими стяжками. Не Паўночная Корея яшчэ, але ўжо недалёка. Двадцатага ці 21 сакавіка адзначаецца дзень вясновага ранадзенства. Гэта не пра астраномію, а больш пра будызм. Ну, калі каротка, гэта свята шанавання продкаў і праслаўлення прыроды і жывых істот. 29 красавіка пачынаецца залаты тыдзень у Японіі. Чаму залаты? Да таму, што ніхто не працуе. Афіцыйна выходныя толькі 29 красавіка, 3, 4 і 5 траўня. Але зноў жа пераносы. Вось і ў гэтым годзе 6-7 траўня гэта субота-нядзеля. Таму у некаторых зноў жа канікулы 9 выходных дзён. Дык ось 29 красавіка, дзень Сёва. Святкуюць перыяд правлення імператара Хірохіто. Зноў жа не пра імператара ідзе справа, а больш пра перыяд, эпоху правлення, у якую ўваходзіць акупацыя Кітая, параза ў Другой сусветнай вайне, Хіросіма-Нагасакі, акупацыя Японіі Амерыкай, прамысловы бум, эканамічны рост, ну, карацей, эпоха, перыяд вельмі неадназначны. Але вось японцы вырашылі ў гэты дзень не працаваць. Чаму не? Я згодны. Спачатку, пасля смерці імператара Хірохіто, вырашылі адзначаць 29 красавіка як дзень зелені. З Галандыяй ніяк не звязана. А потым вырашылі ўсё ж такі зрабіць дзень Сёва, а дзень зелені перанеслі на 4 траўня. Вяртаемся на дзень назад. 3 траўня дзень Канстытуцыі. У Японіі фразу «бывае не да закона» вы не пачуеце. Тут Канстытуцыю шануюць, ну, за гэта ў ёй прапісаны выходны дзень. Я лічу ідэальныя ўзаемаадносіны. Дарэчы, паглядзіце вось на тыя вісюлькі. Гэта карп. Але адзначаецца не дзень рыбы, а дзень дзяцей. Раней 5 траўня адзначаўся дзень хлопчыкаў. І на хатах вывешвалі карпаў, што азначала колькасць хлопчыкаў, але цяпер ужо вывешваюць і бацькоў, і хлопчыкаў, і дзяўчынак. Чаму карп? Ён сімвалізуе стойкасць, бо жыве не толькі ў чыстай прэснай вадзе, але і ў сажалцы, і ў балоцістай мясцовасці, і можа плыць супраць цячэння. Трэці панядзелак ліпеня, дзень мора. Ну куды островам без свята мора, так? У гэты дзень пачынаюцца школьныя канікулы і купальны сезон. А японцы, у адрозненне ад нас, сочаць за календаром. Будзе ось травень, спякота, плюс 30. Напісана, нельга купацца пакуль. Будуць чакаць. Ну, калі ёсць дзень мора, так павінен быць і дзень гор, так? Нам там горы, бачна, не? Свята новае, азначаецца з 2014 года, 11 жніўня. Можа і праводзяцца нейкія там кірмашы, фестывалі, але ўвогуле японцы там да дня гор, мора, зелені ніяк не рыхтуюцца. Яны ўспрымаюць іх проста як дададзены выходны дзень. Свята Обон – гэта як наша радуніца. Японцы наведваюць могілкі, але святкуюць не дзень, як у нас, а 3 дні. Можа, таму што Японія вялікая краіна і аднаго дня не хапае, каб наведаць усе месцы. Рэмарка. Обон – гэта неафіцыйнае дзяржаўнае свята, але амаль усе адпачываюць.
Напрыклад, у мяне на рабоце убон гэта працоўныя дні, але мы потым атрымліваем 3 дададзеныя выходныя дні, аплачваемыя. Звычайна у Японіі святкуецца убон з 13 па 15 жніўня. Але у Токіо, Йокогаме і ў рэгіёне Тохоку святкуюць з 13 па 15 ліпеня. У першую палову дня звычайна японцы наведваюць могілкі сваіх сваякоў, а ўвечары запальваюць ліхтары. А таксама удзельнічаюць у цырыманіяльным танцы. Вось, напрыклад, у горадзе Токусіма у ім удзельнічае больш за 1000 чалавек. Я яшчэ ніколі не бачу, можа калісьці разам з вамі на гэта паглядзім. – 18 верасня святкуецца Дзень шанавання старэйшых. Я лічу, што паважанне пажылых людзей у Японіі гэта стэрэатып. Безумоўна, тут да іх добра адносіцца, ветліва, але ў той жа момант вельмі маленькія пенсіі па $500, гэта мінімальная пенсія, а большасць людзей маюць мінімальныя пенсіі. Часцей не уступаюць месцы ў транспарце, аўтобусныя прыпынкі без дахаў і лавак. Не заўсёды, але такое бывае. Але вось ёсць выходны дзень шанавання старэйшых. 23 верасня дзень восеньскага ранадзенства. Тое самае, што і вясенняга, толькі восеньскага. Самі японцы значэння амаль не ведаюць, адпачываюць і добра. Другі панядзелак кастрычніка – дзень спорту ці фізкультуры у Японіі. Зноў жа здзіўлены, чаму такога свята няма ў самай спартыўнай краіне свету. Добра. Святкуюць японцы з 1966 года, калі ў Токіі была праведзена Алімпіяда. Першую палову кастрычніка праводзіцца шмат розных спартыўных мерапрыемстваў рознага роўню. У дзіцячых садах Спартландыі, у школах, у універсітэтах, і ў спартыўных клубах. Сапраўды адчуваецца такое усеагульнае спартыўнае свята. Калі ў Беларусі ў пачатку лістапада святкуюць дзень кастрычніцкай рэвалюцыі, у Японіі дзень культуры. Хто чым багаты. 3 лютага, ды і ўвесь тыдзень першы, праводзяцца розныя культурныя мерапрыемствы, фестывалі, японцы апранаюцца ў кімано, музеі, тэатры бясплатна, амаль бясплатна адчыняюць свае дзверы. Вось такое культурнае свята мне больш падабаецца, чым рэвалюцыя. Хаця ідэя рэвалюцыі... Вы можаце сказаць, што японцы час адпачываюць, зусім не шануюць труд. А ў мяне контраргумент. 23 лістапада дзень падзякі працы. Крута гучыць, так? Гэтае свята было заснавана як дзень сканчэння сельска-гаспадарчых работ. Але цяпер ужо дзякуюць працу ўвогуле. Але акцэнт робіцца ўсё ж такі на сельскую гаспадарку. Праводзяцца фестывалі, выстаўкі самых працавітых фермераў, дзякуюць і даюць ім нейкія падарункі. Такія японскія дажынкі. Вось такія святы. Калі вас штосьці зацікавіла, пішыце, можа, зраблю больш падрабязнае асобнае відэа. Мне, напрыклад, падабаецца ідэя пра дзень паўналецця. Тым больш, што я знайшоў чалавека, якому будзе 20 гадоў. Трэба яшчэ перамовы правесці. Дарэчы, я тут, аказваецца, знаёмы вядомы блогер. Раздаю інтэрв'ю направа і налева. Больш направа. Радыё Свабода зрабіла артыкул, напісала, апублікавала пра беларускіх трэвел-блогераў. Крыху ёсць і пра мяне.
Я там новага нічога не расказаў, але калі вам цікава, спасылка ўнізе. Там унізе таксама знойдзеце спасылкі на PayPal і Patreon. Зноў жа, гэта для таго, каб летам дзейнасць канала не спынялася, каб все рабіць без пауз. Калі вам спадабалася гэта відэо, ставьте вялікі палец вверх, пішыце каменты, подписывайтеся і біце ў звон. Ну а пакуль.